Я калісьці памру. Мы калісьці заўжды паміраем. Як бы так угадаць, каб не сам, каб у спіну ножом, бо забітых шчадзяць, адпяваюць і пестуюць раем. Не скажу пра жывых, а нябожчыкаў мы беражом. Тварам вытнуся ў гразь, завалюся на бок артыстычна і на крадзеных клячах душа паімчыцца ў галоп. Я ў садах райскіх яблыкаў бледна-ружовых пазычу, ды вартуюць сады і страляюць, не пудлячы в лоб. Прыскакалі, гляджу я, не райская штось панарама, злая пустка і глухое, глухое нішто напавеў. І між чужога нічога узвышалася кутная брама і вялізны этап. 5 тысяч на коленях сидел. Я карэннік саржэ, я спыніў его ласкавым словом. Ты колючки с боков лезвие вырвал и грыву заплел. Пасівелы стары надта корпаўся доўга засоваў і крахтаў, і бурчэў, і не змог адчыніць і пайшоў. Ані гуку не выдаў. Люд змучаны, як перад сконам. День народження Бартосика. Вспоминаю, що Занямелых каленяў на кукішкі ўраз перасеў. Тут маліна, братва, нас вітаюць малінавым звонам. Круг сябе паўтарыў і распяты над кругам вісеў. Кожны хоча як лепш, а ці шмат мне захована в сховах? Мне даволі сяброў, над труной плачу жонкі было б. Ну, а я набяру для іх яблыкаў бледна-ружовых, ды вартуюць сады і страляюць, не пудлячы в лоб. Пасівелы стары, ён на варту крычаў: «Камісарыю!» І прыбеглі з ключом і задумалі зноў адчыняць. Нехта шворнам ржавым, што ёсць моцы, па брыхам ударыў, і як рынуцца ўсе у тую радасную благадаць. Я сканаў на задах, не пры свечках в ледых канделябрах, не ў Мадоны ў святле, Божы сын, а ў палацы халоп. Вось і гушчы сады, дзе не злічыш мороженых яблык, ды вартуюць сады. І я забіты, не пудлячы в лоб. Прэч ад гэтых мясцінаў. Пагнаў я устрывожаных коней. Коні просяць аўсу, суглі я засу па вясне. З поўнай пазухай яблык па-над пакручастым Прадоннем я табе прывязу. Ты з раю чакала мяне. Ну, вельмі, вельмі, вельмі дзіўная песня. А? Ведаеце, я заспяваю адну песню Вярцінскага. Заспяваю яе не ў перакладзе, а ў арыгінале. Проста пастаўлю, памяняю некаторыя словы, некаторыя тапонімы. Принесла случайная молва милые, ненужные слова. Нема и Немига и Двина вы слова далекие, куда? Тут шумят чужие города, и чужая плещется вода, и чужая светится звезда. Вас не взять, не спрятать, не прогнать. Надо жить, не надо вспоминать, чтобы больно не было опять, и чтобы сердцу больше не кричать. Это было, было и прошло. Все прошло и вьюгой замело. Отчего ж так пусто и светло? Вы слова далекие, куда? Тут шумят чужие города, и чужая радость и беда. Тут живут чужие господа, и мы для них чужие навсегда. А? Гэта я вельмі апошнім часам палюбіў гэтую не самую, можа быць, мудрагелістую песенку на верш Всеволода Стебураки. Яна мне вельмі падабаецца. Не таму, што я мелодыю прыдумаў, а таму, што верш падабаецца. Лістапад, лістапад, лістапад. Тут паэзія проста условие не на іншай, на нашай мове акурат, акурат. Акурат не на іншай, на нашай мове. Акурат, акурат, акурат. І няўмольна прасі, не прасі. Далей будуць завеі ды снежань, яны гэтай мове таксама належаць, і нічога тут не дадасі. Яны гэтай мове таксама належаць, і нічога тут не дадасі. Не дадаць тут не можна, не ўзяць. Бо ў гэтым прастуджаным краі толькі мовай зямля, толькі мовай жывая, і нікому іх не раз'яднаць. Толькі мовай зямля, толькі мовай жывая, і нікому іх не раз'яднаць. Тут на мове дажджы і мароз, поціск рук і п'яныя абдымкі, і ў хаце вясковай пажоўклыя здымкі, і ўсё, што ў жарт і ўсур'ёз, і ў хаце вясковай пажоўклыя здымкі, і ўсё, што ў жарт і ўсур'ёз. Гэта можна і не заўважаць, але мова ў табе прарастае камяком пад кадык, спакваля падступае, каб аднойчы нарэшце сказаць. Камяком пад кадык спакваля падступае, каб аднойчы нарэшце сказаць. Лістапад, лістапад, лістапад. Увогуле рэстаранная песня — это вельмі вялікі жанр. Вось. Вільню? Вільню. А якую Вільню? У меня некалькі. О, Господи! Ну, такая песня змрочная, такая змрочная песня. Гародню хочется людям. Песня абсолютно, прямо скажем, не оптимистичная. Слухай, ты можешь на мой Я запланировала, побачите, все такая.